Каб дома было прыемна і ўтульна, хочацца ўсім, але ствараць гэта даверана нам. Я, як жонка, і ты таксама можам збудаваць свой дом, а можам разбураць яго. І Бог пакінуў нам заданне быць добрымі жонкамі і адпаведнымі памочніцамі свайму мужу. Выконваць яго па шчырасці няпроста. Навошта ж ён так ускладніў наша жыццё? А таму што калі мы выконваем гэта заданне, ад гэтага лепш нам самім і ўсім навокал. Але часам ролі добрай жонкі замінае муж, які не давярае жонцы, які не дазваляе ёй быць памочніцай і які сам не выконвае ролю добрага мужа. Што рабіць у такой сітуацыі? Такая гісторыя ёсць у Бібліі, і мы яе з вамі разбярэм. Навучымся на чужым вопыце, як быць добрай жонкай у складаных умовах. Запрашаю на утульную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я, Тацяна Немчанінава, ад усяго сэрца радая вам. Дзявочыя пасядзелкі – неабходная рэч для нашай перазарадкі, праўда? Але большасць часу мы праводзім у сваёй сям'і разам са сваім мужам. Роля жонкі патрабуе вялікай працы, і ад яе паспяховасці залежыць не толькі твой дабрабыт, ад яе залежыць шмат людзей вакол. Тое, наколькі я, паспяховая жонка, уплывае на атмасферу ў доме, жыццё маіх дзяцей, на стан майго мужа, у якім настроі ён пойдзе на працу, як будзе паводзіцца з іншымі людзьмі і што будзе несці ў свет за межамі дома, усмешку і дабрыню ці нервознасць і незадаволенасць. Уяві сабе, дарагая дзяўчынка, ад таго, што ты сееш зранку ў свайго мужа, залежыць, што сёння пераможа ў свеце, як пройдзе гэты дзень на ўсёй зямлі. Таму нам вельмі важна быць добрымі жонкамі. Але што сказаць, не заўсёды атрымліваецца. Таму мы тут, на сваёй уласнай падзарадцы. Паглядзім на добры прыклад біблійнай гераіні, якая ў вельмі няпростых умовах магла заставацца добрай жонкай і атрымала сваю справядлівую ўзнагароду. А на пачатку паслухаем некаторыя парады сямейнага кансультанта. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Калі чалавек жэніцца, ён звычайна мае высокія чаканні ад свайго спадарожніка па жыцці. Ёсць пэўныя рэчы, якія я чакаю, і пэўныя рэчы, якія ад мяне чакаюць, і вельмі добра абмеркаваць гэта перад шлюбам, раіць сямейны кансультант. Калі гэтыя чаканні не апраўдаюцца, вы можаце адчуваць расчараванне або злосць, вы можаце адчуваць сябе падманутымі, няшчаснымі. Гэта прыводзіць да непаразуменняў і нават да разводу. А развод – гэта накшталт смерці вельмі важных адносінаў. Калі жонка і муж разумеюць, чаго яны чакаюць адзін ад аднога, можна пазбегнуць многіх праблем. Я зразумела, наколькі па-рознаму створаныя мужчыны і жанчыны толькі ў шлюбе. Гэта наша розніца пола, а яшчэ ёсць розніца характараў, і можна пакутваць ад гэтай розніцы. А можна першапачаткова даверыць Богу запоўніць нас гэтымі адрозненнямі, злучыць у адно цэлае. Значна мацнейшае, чым калі б ядналіся аднолькавыя людзі з аднолькавымі рысамі і здольнасцямі. Калі з самага пачатку абмеркаваць і размеркаваць абавязкі, адказнасці ў сям'і, гэта прынясе цэласнасць у шлюб. Мы так робім у камандзе або ў працоўным калектыве. Кожны адказвае за тую частку, якая яму бліжэй, якая лягчэй даецца і больш цікавіць. Гэта ў разы павышае эфектыўнасць справы. Тое ж самае дома. Напрыклад, я цярпець не магу бюракратычныя справы, таму аплатай камуналкі і іншых паслуг заўсёды займаецца муж. А вось за камунікацыю рознага кшталту ў сям'і адказваю я, бо ён не любіць размаўляць з незнаёмымі людзьмі. Запісаць да доктара, зрабіць замову – гэта мне даецца лягчэй. А нядаўна мы высветлілі, чаму брудны посуд копіцца ў ракавіне пры наяўнасці посудамыечнай машыны. Бо апынулася, што я не люблю
разбіраць памытае і доўга не падступаюся да машынкі з чыстым посудам. А муж, наадварот, не любіць складаць брудны посуд у машынку, але не ведаючы гэтага, мы абодва ігнаравалі посудамыйку. А цяпер дзелім абавязкі, і кожны робіць тое, што яму даспадобы. Я загружаю, ён разгружае. І пры гэтым мы патрацілі на гэта 15 гадоў маўчання. Так што вучыцеся на нашых памылках, такія рэчы можна абмеркаваць на пачатку сямейнага жыцця. Першая жанчына ў Бібліі названая памочніцай, адпаведнай мужу. То бок падыходзячай яму. Уявіце сабе, што пара – гэта ключ з замком. Яны падобныя? Не, гэта дзве абсалютна розныя рэчы. А ці ўсе замкі паміж сабой падобныя, ці ўсе ключы аднолькавыя? Не. Замкі маюць розную форму, колер і сэрцавіну. У кожнага ключа таксама свой унікальны ўзор. Кожны ключ ідэальна падыходзіць толькі да свайго замка. Мы, жанчыны, ключ. Мы можам раскрыць найлепшыя якасці свайго мужа. Біблія не падтрымлівае рамантычны міф пра раздзеленыя паловы і раскіданыя па свеце, калі для кожнага створаны толькі адзін адпаведны чалавек. Тваёй паловай можа стаць, у прынцыпе, хто заўгодна. Не існуе аднаго правільнага партнёра. Скажам, у працэсе пошуку ключ і замок з мяккага металу. Ён яшчэ не застыў. Могуць злучыцца любыя, але потым, як толькі ты выбрала свайго партнёра і вы ствараеце сям'ю, вось тады ўжо вы становіцеся адзінымі падыходзячымі адно для аднога. У гэты момант сэрцавінка замка і ключ застываюць у адпаведных узорах. Быць жанчынай – дар Божы. Біблія кажа, што муж і жонка становяцца адным целам. Гэта не азначае, што ўсё, што робіць жанчына, павінна быць толькі для мужа і што яна не можа нічога рабіць для сябе. У 31 раздзеле прыповесцяў чытаем, як мудрая жонка спачатку раздае распараджэнні дома, а таксама яна думае пра поле, шукае добрую зямлю, купляе яе. Гэта бізнес-вумен, не менш. Яна падобная да караблёў купецкіх. Здалёк прыносіць хлеб свой. Гэта ўжо не пра хатнюю гаспадыню, згадзіцеся, тут апісаная дзейсная, актыўная жанчына. І самае важнае, што яе дзейснасць прыносіць радасць усім, і мужу, і ёй самой. Але за знешняй працай яна не занядбоўвае стасункі са сваімі хатнімі і клопат пра іх, бо правільна расстаўляе прыярытэты. Дом гэта першаснае. Калі там усё ў парадку, тады і іншае атрымліваецца. Бог не хоча, каб мы прыносілі свой дом на алтар кар'еры. Мудрая жанчына не зробіць нічога, што можа нашкодзіць яе мужу або прывесці яе дом у заняпадак. Дык як жа мне быць ключом, які раскрывае найлепшыя здольнасці майго мужа? Як я магу дапамагчы яму быць лідарам, карміцелем, абаронцам нашай сям'і? Як з маёй дапамогай ён можа праявіцца служыцелем на Божай ніве? Вось некалькі практычных парад ад сямейнага кансультанта. Зрабі свой дом бяспечным і шчаслівым месцам падтрымкі, камфорту і адпачынку вашай сям'і, любячым прытулкам. Не жартуй пра свайго мужа і не кажы яму грубыя, непрыемныя рэчы. Не нагадвай яму пра недахопы, памылкі ці няўдачы. Выпраўляй яго толькі ў тым выпадку, калі гэта сапраўды неабходна, і рабі гэта ветліва, калі вы сам насам з ім. Будзь жонкай, з якой муж можа абмяркоўваць усё. Цані яго меркаванне. Сама нічога не хавай ад яго, давярай яму сваю душу, тады і ён будзе давяраць табе. Праяўляй цікавасць да праблемы клопатаў твайго мужа. Вы з ім асаблівая каманда. Беражы сябе, захоўвай здароўе і форму, выглядай прыгожа, будзь лагоднай і спакойнай у паводзінах. Так ты будзеш прыгожай і ўнутры.
супрацоўнічай з мужам у выхаванні дзяцей. Разам прымайце рашэнні пра дысцыпліну. Падтрымлівайце і дапамагайце адно аднаму. Дапамажы сваім дзецям быць паважлівымі і паслухмянымі тату. Гэта можа адбыцца толькі ў тым выпадку, калі ты сама будзеш паважаць і слухацца яго. Так дзеці з лёгкасцю пераймуць тваё стаўленне да мужа, а калі ты будзеш скардзіцца на тое, што ён зрабіў ці не зрабіў і не будзеш праяўляць павагу, гэта нашкодзіць дзецям. Давярай рашэнням, якія прымае твой муж. Калі ты не згодная або думаеш інакш, спытай, чаму ён так думае. І рабі гэта ветліва, не ў прысутнасці іншых людзей, памятаючы, што могуць быць некаторыя рэчы, якіх ты не ведаеш або не разумееш. Заўсёды будзь удзячная мужу. Кажы дзякуй за тое, што ён робіць. Будзь удзячная за вашу маёмасць, за яго працу, заробак, за яго увагу і высілкі. Праяўляй падзяку не толькі словамі, але і справамі. Напрыклад, прыгатуй яму любімую страву. Калі ты будзеш праяўляць любоў і клопат пра мужа, ён ацэніць і, хутчэй за ўсё, таксама праявіць любоў і клопат пра цябе. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Мне спатрэбілася шмат часу, каб прыняць ролю жонкі менавіта ў такім выглядзе, якой яе задумаў Бог. А цяпер я з радасцю магу сведчыць: Господ даў мне, як жонцы, асаблівы прывілей. І я шчыра лічу гэта прывілеем дапамагаць майму мужу асаблівым чынам. У яго ёсць сябры, сваякі, браты і сёстры ў Хрысце, нашы любімыя дзеці, але менавіта мне Бог даверыў быць яго асаблівай памочніцай. Праўда, жыццё складанае, і мы самі часам не дазваляем спраўджвацца Божым задумам. Бывае, што муж не давярае жонцы, не дазваляе дапамагаць яму. Магчыма, у яго раней былі разбуральныя адносіны, ён баіцца давяраць. Магчыма, не ведае, як размаўляць з жанчынай, не ўмее ставіцца да яе пяшчотна. Быць такім мужчынам вельмі цяжка і сумна. Але нават у такой сітуацыі у Бога ёсць план. І мы даведаемся пра яго пасля музычнай паўзы. Дай духа любові, увайди в життя моє. Дай духа любові, увайди в життя моє. И буду я хвалить всем сердцем Тебе, и буду я хвалить всем разумом Тебе, и буду я хвалить душою Тебе, о Господи мой, о Господи мой.
Господи мой. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Дарагія дзяўчаткі, сёння мы абмяркоўваем, як быць добрай памочніцай свайму мужу і задаліся пытаннем, што можа зрабіць жонка, калі ў шлюбе складаныя адносіны. Пачытаем гісторыю з Бібліі, запісаную ў першай кнізе Самуэля, 25 раздзеле. Жанчына па імені Абігаіль выйшла замуж за чалавека з цяжкім характарам. Яго звалі Наваль. Яе жыццё было няпростым, але Абігаіль не адмаўлялася ад сваіх абавязкаў і кожны дзень працягвала быць добрай жонкай. З ім было складана размаўляць. Ён быў недальнабачным, ганарлівым, быў жорсткім, злачынным і піў без меры. Але яна старалася дапамагчы яму. Абігаіль была разумная і прыгожая, а Наваль быў багатым чалавекам. Так яны і злучыліся. У тыя часы пра шлюбы дамаўляліся бацькі. Яны не моцна зважалі на чалавечыя якасці. 3000 авечак, 1000 козаў Наваля, яго землі рабілі яго вельмі жаданым жаніхом. Бацькі лічылі, што заключылі надта добрую здзелку. Але не яны ж жылі з ім. Абігаіль кажа пра свайго мужа так: Наваль імя ягонае, і такая ж дурасць у ім. Сапраўды мы бачым, як праз сваю неразумнасць і пыху ён наклікаў на ўсю сям'ю небяспеку смерці. Як яна спраўлялася са сваім цяжкім шлюбам? Ці можам мы навучыцца чаму-небудзь у яе? Галоўны урок Абігаіль – навучыцца выкарыстоўваць дрэнную сітуацыю на дабро. Гэта вельмі Божая рыса. І раз адна жанчына так змагла, значыць, і мы зможам. Быць жанчынай – дар Божы. Давід быў знатным ваяром. Ён неаднойчы перамагаў шматтысячныя войскі ворагаў Ізраілю. Але дзейсны на той момант валадар Саул зайздросціў яму, баяўся канкурэнцыі, таму пераследаваў Давіда. Давід і яго ваяры, усяго каля 400 чалавек, былі выгнанцамі. Яны не маглі жыць у сваіх дамах і мусілі хавацца, і ім даводзілася здабываць сабе ежу. Калі Давід пачуў, што Наваль з гораду Кармель стрыжэ сваіх авечак, а гэта азначала вялікае застолле, то паслаў 10 сваіх юнакоў з такім паведамленнем: «Здароўя і супакою табе, і супакой дому твайму, і ўсяму, што ты маеш. Пачуў я, што стрыгуць авечак у цябе. Пастухі твае былі разам з намі каля Кармелю, і мы абаранялі іх. Мы не рабілі ім шкоды і нічога ў іх не кралі. Дык ці будзеш і ты добры да нас, калі ласка, падзяліся добрымі прыпасамі, якія ў цябе ёсць». Але ў адказ Наваль насміхаўся з юнакоў і з самога Давіда, зняважыў іх. Ён сказаў, што не збіраецца ўзяць хлеб і ваду і мяса, падрыхтаванае для сваіх стрыгалёў, і аддаць бандзе злачынцаў, якія прыйшлі невядома адкуль. Давід на такую рэакцыю раззлаваўся. Ён сказаў сваім ваярам: «Вазьміце свае мячы». І 400 узброеных чалавек вырушылі, каб пакараць Наваля, забіўшы усіх мужчын яго роду. Тым часам адзін са слуг Наваля пайшоў да яго жонкі Абігаіль і распавёў ёй усё, што здарылася. І гэтая сітуацыя лягла на яе плечы. 400 чалавек ідуць, каб забіць яе мужа і ўсіх мужчын у доме. Ёй трэба было дзейнічаць хутка. «Дарагая дзяўчынка, што б ты зрабіла на месцы Абігаіль?» Яна магла збегчы, каб уратавацца.
Магла кінуцца да мужа, спрабаваць угаварыць яго неяк вырашыць сітуацыю. Магла скарыцца і вырашыць, што такі ў яе сумны лёс. Ці проста анямець ад страху, разгубіцца, запанікаваць, не ведаць, што рабіць. Абігаль жа выбрала іншы варыянт. Яна вырашыла дзейнічаць і дзейнічаць з мудрасцю. Хутка набрала шмат добрай ежы, пагрузіла яе на аслоў, сказала сваім слугам ісці наперад, нічога не сказала мужу. Яна занадта добра ведала яго, каб спадзявацца. Калі Абігаль убачыла цара Давіда, то злезла з асла і пакланілася яму тварам да зямлі. Яна папрасіла прабачэння за бязбожныя ўчынкі свайго мужа і ўгаварыла не забіваць Наваля і яго людзей. Кожнае яе слова працятае мудрасцю. Яна размаўляла з Давідам з вялікай павагай, нават з захапленнем, выказвала яму добрыя пажаданні, як Божаму памазанцу на трон. Яна сказала, што валадар такім чынам уратуе сябе ад праліцця крыві і потым не будзе шкадаваць, што загубіў столькі людзей. Дарагія дзяўчаткі, як вам учынак Абігаіль? Яна не паслухалася свайго мужа, зрабіла насуперак яго словам, не параілася з ім і нават не паведаміла, што збіраецца рабіць. Здавалася б, такія паводзіны не па Бібліі. Але Слова Божае жывое, яно не дае закасцянелыя інструкцыі, круціся як хочаш. Яно улічвае абставіны кожнай. Сітуацыя Абігаіль не патрабавала сляпога падпарадкавання мужу, бо Наваль не слухаўся Бога. Ён кепска паводзіўся ў сям'і і кепска абышоўся з людзьмі Давіда, якія зрабілі яму дабро. Абігаіль выпраўляла правіны свайго мужа і ратавала яго ж самога. Больш за тое, яна ўзяла яго віну на сябе. Яна прасіла прабачэння ў Давіда за тое, што своечасова не заўважыла яго пасланцоў і не прыняла іх як след. Пры кепскім мужы яна заставалася добрай жонкай. І Бог пацвердзіў, што дзеянні Абігаіль слушныя. Ён пакараў Наваля, той атрымаў сардэчны прыступ назаўтра і памёр праз 10 дзён. А жанчыну Бог уславіў. Давід успрыняў мудрыя дзеянні Абігаіль як знак ад Бога. Ён падзякаваў Господу за тое, што той паслаў яе яму насустрач, дабраславіў яе за тое, што перашкодзіла яму забіць свайго ворага, яго людзей. Ён ацаніў яе вернасць сваёй ролі жонкі і вернасць свайму мужу, і калі Наваль памёр, Давід узяў яе сабе за жон. Чаму мы можам навучыцца ў гісторыі Абігаіль? Мудрая жанчына робіць усё магчымае, каб выправіць шкоду, нанесеную яе мужам. Мне шкада, дарагая дзяўчынка, калі ты трапіла ў пастку цяжкага шлюбу і замест надзейнага пляча атрымала таго, чые касякі пастаянна разграбаеш. Але Бог не пакіне гэта без увагі. Ён побач, ён дапаможа і аднагародзіць табе. Жанчына не з'яўляецца няўдалай жонкай і непаслухмянай Богу, калі яна робіць актыўныя крокі, каб захаваць жыццё ў небяспечнай сітуацыі. Калі табе трэба абараніць сям'ю, нават насуперак мужу, узгадвай Абігаіль. Таксама гэта гісторыя вучыць нас своечасовасці. Абігаіль нічога не сказала мужу, выпраўляючыся насустрач узброенаму войску. Яна не сказала яму пасля таго, калі ўжо вырашыла канфлікт, бо ў гэты час у мужа была вялікая вечарынка, ён быў п'яны. І ўсё ж яна не замоўчвала тое, што здарылася. Абігаіль мудра дачакалася раніцы, пакуль ён працвярозее і зможа ўспрыняць інфармацыю з усёй той адэкватнасцю, на якую здольны. Гэта урок для мяне, шчыра скажу, я не валодаю такой вытрымкай і адразу б на эмоцыях нагаварыла Навалю рознага. І хутчэй за ўсё гэта не мела б уплыву. Абігаіль выбрала правільны час для размовы. І гэта дапамагло здзейсніцца Божай справядлівасці. Наваль зразумеў, што нарабіў, і атрымаў пакаранне. Адсюль вынікае яшчэ адна выснова. Мы павінны дапамагчы мужу з цяжкім характарам зразумець, што ён робіць з сабой і са сваёй сям'ёй. Часта мужчына кепска абыходзіцца з жонкай, таму што мае ўласныя унутраныя праблемы. Яны замінаюць яму быць шчаслівым і добрым чалавекам. І жонка мусіць асцярожна
размаўляць з ім. Не для таго, каб прынізіць ці абвінаваціць, каб дакараць, а каб дапамагчы яму змяніцца і стаць шчаслівым. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. І самая галоўная выснова – мы не павінны апраўдвацца абставінамі. Жыццё з Навалем не радавала Абігаіль, але яна не дазволіла яго жорсткім паводзінам зрабіць яе гнеўнай. Канешне, прасцей было абазліцца, быць рэзкай з усімі навокал і казаць «я такая, бо ў мяне жыццё такое». Але гэтая богабаязная жонка мела мужнасць супрацьстаяць неразумным паводзінам свайго мужа і заўсёды клапаціцца пра яго дабрабыт. Абігаіль – гэта прыклад мудрай жанчыны ў цяжкай сітуацыі. Яна нагадвае мне гераіню 9-й часткі «Зорных войнаў» Рэй. Галоўны антаганіст Кайла Рен быў нераўнадушным да яе. І замест таго, каб знішчыць праціўніцу, ён хацеў перацягнуць яе на бок зла. Ёй было няпроста, але яна працягвала заставацца добрай, у тым ліку і да яго самога. І менавіта яе трывалае рашэнне праяўляць любоў дапамагло яму, Кайла Рену, усвядоміць свае памылкі і адмовіцца ад зла. І Рэй, і Абігаіль змаглі не паддацца абставінам, не стаць злоснымі. У чым жа іх сакрэт? Рэй у гэтым змаганні моцна падтрымліваў вобраз яе настаўніка. Яна размаўляла з духам Люка Скайвокера. Думаю, Абігаіль таксама шмат часу праводзіла ў размовах з Богам. Аддавала яму свой боль і горыч, а наўзаем атрымлівала напоўненасць і любоў. Прапаную і нам з вамі зараз разам памаліцца. Дарагі Господ, дзякуй, што заўсёды чакаеш нас, уважліва выслухоўваеш і даеш палёгку. Хтосьці трапіў у цяжкі шлюб, жыве жорсткім ці неразумным мужам, адчайваецца, не ведае, што рабіць. А ў шчаслівым шлюбе таксама не ўсё гладка. Мы грэшныя людзі, мы самі сабе ствараем праблемы, стамляемся, раздражняемся, разбураем давер. Адно кінутае слова можа надоўга мець непрыемныя наступствы. Ты патрэбны нам, Божа. Дзейнічай, калі ласка, у нашых сем'ях, у нашых сэрцах. Дапамажы нам быць добрымі жонкамі. Дапамажы кожны дзень знаходзіць сілы, каб адпавядаць твайму вобразу, які ты задумаў для нас, вобразу памочніцы свайго мужа. Бо гэтая роля нам на шчасце, на дабрабыт усёй сям'і. Господі Боже, ты абяцаў, што будзеш сачыць за маім жыццём. І я давяраю яго табе. Я хачу падпарадкоўвацца табе і здзяйсняць тваю волю. Бо так лепш для мяне. Прашу гэтага у імя твайго паслухмянага сына Ісуса Хрыста. Амен. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, сёння мы разам вучыліся быць добрымі жонкамі, незалежна ад таго, як склаўся наш шлюб. Бог кажа нам не здавацца, як не здалася Абігаіль. Яе вернасць Божай задуме дапамагла вытрываць цяжкі перыяд і прывяла да новага, дабраславёнага часу ў яе жыцці. І ў замацаванне тэмы пачытаем верш Вольгі Адамовіч «Прыгажосць». Прыгажосць перамагае пачварства. Яно становіцца хлуснёй, яно становіцца здрадай, яно непахісна імкнецца да разбурэння, але разбураецца само, бо не мае фундаменту. Прыгажосць чалавечага сэрца заўсёды большая за пачварства граху. Тое сэрца, у якім знаходзіць сваё адлюстраванне Божае аблічча, перамагае. Скарбонка. Дарагая дзяўчынка, дзякуй, што сёння была са мной. Я, Тацяна Немчанінава, моцна абдымаю цябе і прашу, не губляй надзеі. Калі табе патрэбна падтрымка, малітва, напішы мне, калі ласка, на e-mail womenofhopebell, усё ў адно слова, @gmail.com або па адрасе Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Далучайся абавязкова да тэлеграм-каналу «Жанчыны надзеі» і сустрэнемся ў наступным выпуску. Я заўсёды рада табе, дарагая дзяўчынка. Божых дабраславенняў!